Прывітанне, даражэнькія, з вами я Зукзміцер і маленькая аб'ява наконт жыцця раззброенага чалавека. Як вы звярнулі ўвагу, яўна ўжо 3 тыдні я не раблю чытанак. У чым прычына? В электроннай версіі, з якой я чытаю гэты твор, няма пары старонак в 16-й частцы. І я ніяк не магу знайсці гэтыя старонкі. Спрабаваў з розных сайтаў электроннай версіі запампоўваць, усюды адна і та ж праблема, таму што адна і тая ж версія. Зараз шукаю, у каго ёсць папяровы варыянт. Я калісьці гандляваў у Батуме кнігамі, і трэба прызнаць, што багата прадаў, у тым ліку гэтага твора, экземпляраў. І спадзяюсь знайсці, хто сможа мне сфоткаць гэтыя пару старонак. Можа быць, хтосьці з маіх гледачоў і слухачоў таксама мае ў наяўнасці такую кнігу, то быў бы ўдзячны за то, каб скінулі мне старонкі. Калі раптам такое мае месца, то напішыце мне ў каментах, скантактуемся, я пакажу, куды скінуць. Таму што работа стаіць. І буду рабіць зараз што-небудзь далей. Што ж, да сустрэч, даражэнькія. Спадзяюсь, гэта зацягнецца не на доўгі час.